Амбасада Швецыі ў аблозе сілавікоў. Там шукалі прытулку жыхары Віцебску, якія ўцяклі ад міліцыі. За кратамі некалькі нашых журналістаў. Брутальныя затрыманні ў Менску. Жанчын выцягвалі нават з чырвонага касцёла. Груба абышліся з вядомай Нінай Багінскай. Гэта толькі некаторыя загалоўкі 34-га дня пратэстаў. Вітаю, Сергей Падсасонны. Перад намі гадзіна жывога эфіру студыі Белсат. Суд такой был как фарс. Она не знала, за что нас судить. Им нужно нас осудить, но она не знает за что, потому что наши действия были законные. Вы понимаете, что переживает мать, когда ее сына просто 3 суток нету и нигде не говорят, где он. Гэта спроба заткнуць рот журналісту. Што гэта? Дыпламатычная вайна? Спачатку зазіраюць у аўта ў украінскага амбасадара на мяжы, цяпер сілавікі пад амбасадай Швецыі. Пляцоўку атачылі, а ў інтэрнэт трапіў запіс. На відэа мужчына, які называе сябе Уладзіславам Кузьмічом, распавядае, што разам з бацькам пераскочылі праз дыпламатычны плот, каб ратаваць свабоду, а магчыма і жыццё. Сразу нас не пустили. Может, не поверили, что когда мы пришли в посольство, через домофон нам сказали, мы вас не пустим. Мы говорили, что делать, нас же убьют. Ну, понятно, люди пропадают, находятся с проломленными головами, людей повешенными. Поэтому мы решили, что если нас не пускают, что нам еще остается делать? Мы перелезли через забор и сидим тут, на территории шведского посольства. Вот такая вот ситуация. Сейчас полностью ОМОН оцепил шведское посольство и ждет, пока шведское посольство нас выдаст им. Надеюсь, этого не случится, потому что мы все понимаем, что нас просто потом могут не найти. На відэа мужчына распавядае, што яго разам з бацькам спрабавалі затрымаць сілавікі на акцыі 6 верасня ў Віцебску. Збівалі дубінкамі і пырскалі ў твар слезацечным газам. Сын здолеў вызваліць бацьку ад сілавікоў, але, баючыся пераследу, Кузьмічы 4 дні хаваліся. У амбасадзе Швецыі сітуацыю пакуль не каментуюць. Змяняем тэму, палююць, збіваюць, кідаюць за краты. Сілавікі ў цывільным не даюць спакою нашым калегам. Гэтак у Гомлі асобы ў цывільным забралі журналіста-фрылансера Андрэя Толчына, нібыта для дачы тлумачэнняў па невядомай крымінальнай справе. Яшчэ да абеду пра гэта распавядала наша гомельская калега Ларыса Шчыракова, а ўжо пасля абеду сілавікі даставілі ў пастарунак і самую Ларысу. Каментар перад уласным затрыманнем, аднак журналістка здолела запісаць. Асабіста я заўжды хвалююся, каб было каго майго дзіцёнка дагледзець непаўнагадовага. І увесь час я, напрыклад, асабіста трымаю такую турэмную катомку з сабою на выпадак, калі я буду раптоўна затрымана, змешчана ў ізалятар да суду. Ларыса Шчыракова паведаміла, што калі яе змесцяць у ізалятар часовага ўтрымання, яна будзе галадаваць. Таксама сёння ў Віцебску падчас працы затрымалі яшчэ аднаго нашага калегу з Дмітра Казакевіча. А ў Менску на 15 сотняў арышту асудзілі блога кіраўніка прэзідэнцкага полу Дмітрыя Семчанку. Яго абвінавацілі ва ўдзеле ў мітынгу 16 жніўня. На той момант журналіст яшчэ быў дзейным працаўніком тэлеканалу ОНТ.
Таксама спадарства стала вядома літаральна перад праграмай, што у кватэру нашай гомельскай журналісткі Марыны Драбышэўскай спрабуюць таксама дабрацца сілавікі, а пад домам нашага журналіста Яўгена Меркіса дзяжураць таксама аўты з невядомымі людзьмі. Затрымалі, збілі і пасадзілі. Гісторыі, якія робяцца беларускаю штодзённасцю. Мужчына не браў удзелу ў акцыі пратэсту, але быў схоплены на вуліцы. Моцна збіты, яму нават зламалі 2 рабрыны, ды патрапіў на Акрэсціна. Там і адбыўся суд. Далі 20 сутак. Хаця на відэа бачна адваротнае, суддзя не паслухаў. Цяпер мужчына спрабуе абскардзіць рашэнне. Юлія Цяльпок. Маці Алена і сын Уладзіслаў Джумайлы змагаліся за скасаванне 18 судняў, якія Уладзіслаў яшчэ не адбыў. Это просто полный произвол. Но вы понимаете, что переживает мать, когда ее сына просто 3 суток нету. И нигде не говорят, где он. Гэтае відэа Алене паказалі працаўнікі сталічнай крамы «Суседзі», куды Уладзіслаў хадзіў па харчы 11 верасня. Усё скончылася пераломамі рэбраў, гематомамі і 4 сотнямі здзекаў за кратамі на Акрэсціна. Мало места было, еды не давали никакой, только потом на утро, когда уже ночь все сидели, нам принесли 6 буханок хлеба, и это был весь наш рацион на день. 78 чалавек з пабоямі на 6,5 квадратных метраў, без страхі над галавою. Суды сёння ідуць у шматлікіх гарадах. Студэнта Віцебскай ветакадэміі аштрафавалі на 135 рублёў. За пікет с плакатом «Нам не нужен поводок». Составил протокол сотрудник милиции, где было написано, что моя акция была направлена на прошедшие выборы. Я с протоколом не согласился. Суд Першамайскага району Віцебску аштрафаваў студэнтаў мясцовага тэхналагічнага універсітэту Юлію Навумову і Тимофея Журкевича, якія 1 верасня збіралі подпісы за сход жыхароў з дэпутатамі. Я не согласен с решением суда, потому что я в то время, когда собирал подписи, я не принимал участие в пикетировании, я вел сбор подписей, это законом разрешается, это не запрещено. 54 рублі штрафу далі таксама прадпрымальніку Сергею Януковичу. Мужчына кажа, што не прабачаюць нікога. Сотні даюць тым, каго заўважылі на пратэстах, выпадковым штрафы і папярэджанні. Я ни в коем случае не считаю, что сейчас быть позорно осужденным по 23-34 несанкционированное участие в массовых мероприятиях. Этой статьей сейчас правильнее гордиться, а не стыдиться. Супер. Супер, за кадрам сказаў Зміцер Казакевич, які супрацоўнічае з Белсатам і якога затрымалі пасля запісу гэтага відэаматэрыялу. Пасля пастарунку накіравалі ў Віцебскі ізалятар часовага ўтрымання. Падобны эпізод сёння адбыўся і ў Гомлі, дзе журналістку Ларысу Шчыракову затрымалі праз гадзіну пасля запісу каментара на тэму затрымання ейнага калегі Андрэя Толчына. Конечно же, ягонае затрыманне гэта з аднаго боку помста за прафесійную дзейнасць, а з другого боку гэта спроба заткнуць рот журналісту. Умовы працы журналістка назвала стрэсавымі. Хвалююся, каб было каго майго дзіцёнка дагледзець непаўнагадовага. І увесь час я, напрыклад, асабіста трымаю такую турэмную катомку з сабою на выпадак, калі я буду раптоўна затрымана. Ларыса і Андрэй даўно знаёмыя са спецыфікаю працы ў складаных умовах. Скажите, пожалуйста, образование. А вось Дмітрый Семченко, які звольніўся з прэзідэнцкага пулу журналістаў і выказаўся супраць знішчэння беларусаў сілавікамі, турэмнай катомкі не меў. 10 верасня міліцыянты далі яму 5 хвілін на зборы, а сёння ён атрымаў свае першыя 15 сотняў арышту. Шырока падтрыманая беларусамі на выбарах Святлана Ціханаўская падчас міжнародных спатканняў дамагаецца вызвалення палітвязняў, у ліку якіх сябры каардынацыйнай рады і чальцы ейнага штабу. Власть всеми способами насильственными пытается, скажем так, обезглавить лидеров мнений. От того, сколько они людей выбросят из страны или сколько людей они пересажают, ничего не изменится, потому что сейчас в нашей стране каждый человек лидер. Святлана Ціханаўская дала старт кампаніі «Я, мы, каардынацыйная рада». Суб'екты бізнесу сёння могуць ствараць чарговую «Я, мы, панда-док». IT-кампанію, стваральнік якой прапаноўваў сілавікам застацца на добрым баку, абвінавацілі ў махлярстве. В офисе моей компании произошел обыск. Пакуль без падрабязнасцяў. Юлія Цяльпук, Белсат.
Калі людзі выходзяць з катавальняў, яны выносяць не толькі болі, траўмы фізічныя, але і тыя, пра якія цяжка казаць нават самым блізкім. На дапамогу прыходзяць псіхолагі. Адна з іх – Крысціна Вязоўская. Менавіта да яе мы кіруем пытанне пра тое, як дапамагчы, а таксама пра тое, што перажываюць пацярпелыя і іх блізкія. Добрый дзень, паважаныя гледачы Белсату. Сёння мы размаўляем з Крысцінай Вязоўскай, псіхолагам, які на валанцёрскіх асновах дапамагаў ахвярам жнівеньскіх акцый пратэсту. Добрый дзень. Крысціна, скажыце, як можна апісаць той стан людзей, якія выходзілі з месцаў зняволення і ў дачыненні якіх прымяняўся фізічны гвалт? Если говорить кратко, буквально в 2 словах, то это полная дезориентация. Полная потеря ориентации пространственной, временной, дезориентация по собственным ощущениям, по собственным чувствам и, если очень грубо сказать, то по собственному месту в мире после того, что произошло. А псіхалагічная траўма ў людзей, яна выяўляецца адразу, ці гэта нейкі перыяд павінны прайсці, каб зразумець? В самом начале говорили очень много о том, что пострадавшие, проживающие кризис, проживающие эту травму, будут выходить с ПТСР, посттравматическим стрессовым расстройством. Это, конечно, не так, потому что для развития посттравматического стрессового расстройства требуется достаточно большое количество времени, и есть несколько условий, которые необходимы для того, чтобы развилось посттравматическое стрессовое расстройство. Но то, что люди выходят с психологической травмой, это, конечно, безусловно, даже не обсуждается. Мы можем обсуждать глубину, мы можем обсуждать последствия, но не наличие психологической травмы, потому что психотравмирующая ситуация была долгая, длилась несколько суток, люди подвергались пыткам. Это не какая-то одноразовая драка на улице, да? Это конкретно пыточные мероприятия, связанные с удержанием людей, связанные с пребыванием людей в неведении, физические воздействия и комплекс мероприятий, направленных на уничтожение человеческого достоинства. Ці будзе ў людзей, да якіх не прымяняўся фізічны гвалт, таксама псіхалагічная траўма? Корректно говорить о 4 кругах пострадавших. Первое – это сами пострадавшие, подвергшиеся физическому насилию. Вторая группа – это их близкие. Третья группа – близкие близких и те, кто услышал от близких историю. И 4 круг – это все мы свидетели, даже если не видели, не присутствовали при пытках, но у нас есть видеозаписи, которые мы все смотрели, есть свидетельства открытые, которые мы читали, и, конечно, все оказались в психотравмирующей ситуации. Крысціна, ну а вы, як спецыялістка, можете сказаць, на якія трэба асаблівасці ў паводзінах людзей звярнуць увагу, каб своечасова звярнуцца па дапамогу да спецыяліста? Все, что связано с изменением обычного распорядка жизни. Как только нарушается сон, питание, гигиенические процедуры, как только появляется какая-то неконтролируемая дрожь, неконтролируемая в том смысле, что вы надеваете свитер там, или куртку, все равно ощущение холода в руках, в ногах, и это не проходит, например, в течение дня. Если появляется паника или панические атаки, если испытываете страх при выходе на улицу или если страшно спать, например, такое тоже есть. Если нарушается аппетит, пищеварение, головные боли специфические, связанные не с изменением погодных условий, а такие головные боли, напряжения. Это все повод обратиться к специалистам, потому что сейчас очень много работает психологов на волонтерских началах. Пацярпелі родныя, якія некалькі сотняў не маглі знайсці сваіх блізкіх людзей. Як можна ахарактарызаваць іх стан? Он связан со страхом и со страхом неизвестности. Наша психика устроена так, что когда мы знаем, что происходит, уже легче. Близким родственникам и волонтерам, и журналистам, кстати говоря, тоже всем тем, кто работал с потерпевшими или сталкивался с потерпевшими в работе, необходимо тоже обратиться за помощью. Потому что нам еще в этой ситуации всем жить и жить, и чем мы будем здоровее, тем
скорее эта ситуация завершится. А если мы все будем вот сжавши зубы терпеть, то, в общем-то, ничего хорошего из этого не выйдет. А вот ад многіх пацярпелых даводзілася чуць, што, да прыкладу, я пацярпеў не так моцна, як астатні. Гэта можна сказаць, што ёсць прызнак таго, што чалавек не ўсведамляе пакуль сітуацыю, якая з ім адбылася, альбо ўвогуле гэта абясцэньванне свайго стану? Это может быть как и реальный взгляд на вещи, потому что есть свидетельство того, что людей заставляли смотреть, как пытали других людей. И тогда человек говорит: боже мой, а мне-то всего по жопе перетянули 5 раз. Так мне повезло. И это уже новые нормы. Мы живем сейчас в том времени, когда появляются новые нормы. Если там 1,5 года назад 5 ударов палкой это был кошмар и ужас, то сейчас люди выходят и говорят: послушайте, ну меня же правда там не делали того и не делали этого, и я не очень сильно пострадала. Это может быть первое реальной оценки, что на фоне остальных не очень сильно. Второе, это может быть психологическая защита у очень сильно физически пострадавших людей, которые не могут это прожить. Такое тоже есть группа людей, которым проще проживать так. Мы ни в коем случае не можем говорить, как правильно проживать эту ситуацию. И, может быть, третья ситуация, когда человек не хочет погружаться в это, ни при каких больше условиях, и принимает для себя точку зрения, что я пострадал не очень сильно. Что ж, мы все должны уважать этот выбор. Вы, як вот спецыялістка, якія парады вы можаце даць тым людзям, якім давялося прайсці праз гэты фізічны гвалт альбо назіраць за ім, а таксама іх сваякам? Што асноўнае? По максимуму сохранять свободу своей жизни и по максимуму возвращаться к своей жизни настолько, насколько это можно, и обязательно обращаться за помощью, потому что у нас есть еще гендерный стереотип о том, что настоящие мужики там не обращаются за помощью психологической, например, и не все даже хотели обращаться за медицинской помощью, но лучше обращаться за помощью, говорить. Очень хорошо показали себя, когда пострадавшие говорят друг с другом, такая, в некотором смысле групповая психотерапия, и не держать это в себе, обязательно обсуждать столько, сколько это будет нужно. И что касается близких, ни в коем случае не нужно прекращать поток эмоций. Важно понимать, что с этим можно справиться. Но эффективнее справиться с привлечением помощи, чем с алкоголем, например. Добра, дзякуй вялікі. Нагадаю, мы размаўлялі з Крысцінай Вязоўскай, псіхолагам, які аказваў на валанцёрскіх асновах дапамогу пацярпелым падчас жнівеньскіх акцый пратэсту. Крысціна Чарняўская, Белсат. А у нас нешта выключнае. Варшава і канцэрт салідарнасці граем для Беларусі. Зоркі прыгадваюць пра дэмакратыю ў нашай краіне. Зайграюць і заспяваюць польскія і беларускія музыкі. А на месцы ўжо рыхтуецца да хвалюючай атмасферы Вітаўт Сіўчык. Вітаю, Вітаўт. Сёння ў цябе, як і ў Святланы Ціханаўскай дзень народзінаў, хіба найлепшы падарунак, віншаванні ад усёй рэдакцыі. Чаго спадзявацца ад канцэрту і што мы пабачым сёння, бо і Белсат таксама транслюе гэтую падзею? Прывітанне, Сергей, дзякую за віншаванне. І сапраўды найлепшы падарунак гэта працаваць цяпер для Беларусі з такога незвычайнага месца, дзе будзе канцэрт салідарнасці. Выступяць вядомыя беларускія гурты Крыві, а таксама Шума, будзе таксама спадарня Вераніка Круглова, а ўжо зараз побач са мной легендарныя беларускія музыкі Лявон Вольскі, Лявон Артуравіч. Добры вечар. Вашыя песні цяпер спяваюць практычна ва ўсіх універсітэтах краіны, «Тры чарапахі», таксама іншыя творы, вось якія вашыя пачуцці? Усім прывітанне. Я, як і все беларусы, цяпер вельмі такі узрушаны, узбуджаны і спадзяюся на тое, што неўзабаве ўсё это вырашыцца добрым чынам, што вся эта старызна абрынецца і мы апынемся ў новай нармальнай еўрапейскай дзяржаве. А тое, што песні спяваюць, мы все гэтыя гады спрабавалі абудзіць народ,
пісалі такія песні, у тым ліку і такія песні, каб раштурхаць, абудзіць, даць нейкія думкі пра свабоду. Безумоўна, наша аўдыторыя, гэта была наша аўдыторыя, больш такія маладзейшыя людзі, студэнты, но цяпер все болей і болей гэтай аўдыторыі, гэта вельмі прыемна. Ну, з нашымі песнямі, я спадзяюся, людзі увойдуць у новы час. Таксама побач з намі знаходзіцца Зміцер Вайцюшкевіч, яшчэ адзін легендарны музыка. Спадар Зміцер, уласна, муры, якія вы спявалі, пераклад Андрэя Хадановіча, цяпер спяваюць зноў-такі па ўсёй Беларусі. І муры — гэта ж акурат спеў, які быў перакладзены з польскай мовы. То бок, напэўна, зусім не выпадкова, што ў Польшы ладзіцца такі канцэрт. Ну, я вельмі рады, што нашы суседзі прыдумалі такую акцыю. Нам вельмі важна салідарнасць палякаў і тое, што на ўвесь свет гэты канцэрт будзе паказаны і ў Польшчы, і людзі з Беларусі яго ўбачаць таксама. Гэта вельмі важна, асабліва зараз. А з песняй муры, так, я вельмі рады, што 10 гадоў назад яна у маім выкананні, дзякуючы перакладу Андрэя Хадановіча, загучала. І толькі спатрэбілася цэлых 10 гадоў, каб яна нейкім чынам стала так абсалютна масава запатрабавана на Беларусі. Гэта такі феномен, я пакуль не ведаю адказу, але гэта прыемна, важна, што людзі, калі ты пачынаеш гэту песню спяваць па ўсёй Беларусі на канцэртах, яны адгукаюцца, бачна, як па-іншаму свецяцца іх вочы. Ну што ж, напэўна, прыйшоў той час, каб разбурыць турмы муры, таму песня і стала такой папулярнай, цалкам усенароднай. Спадарства, канцэрт мы пакажам на тэлеканале Белсат. Тэлеканал Белсат — гэта адзін з суарганізатараў гэтага велізарнага канцэрту польска-беларускай салідарнасці. Сёння адразу пасля аб'ектыву глядзіце вось гэтую небывалую падзею музычную. А ўжо заўтра плануецца, што ў Польшчы, а таксама ва ўсёй Еўропе расфарбуюць знакавыя будынкі ў беларускія нацыянальныя колеры бел-чырвона-белыя. Заставайцеся з Белсатам. Вітаў Сіўчык, спадарства. У Варшаве рыхтуецца, адлічвае хвіліны да канцэрту, які распачнецца ў 21:30 адразу пасля аб'ектыву. Мы ж працягваем выданне падзеі, якія чапляюць, праграмы, якія глядзім. Ужо цяпер гэта ж вінаград ад вінаграда. Аўтар распавядае пра падзеі ў свеце, якія яго зачапілі, і гэты вінаград са смакам іроніі і гумару ўжо цяпер. Добрага дня, спадарства! Мяне клічуць вінаград, і гэта ж вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Так, вінаград, а дзе ты ўвесь гэты час быў? Спытаеце вы. Прайшло 4 тыдні, а выпускаў няма. Ну, на то ёсць дзве прычыны. Тут, калі вы не заўважылі, у нас выбары скралі. Зноў. І дырэктар сказаў, што замест нас цяпер будуць навіны. Іду я сабе па гораду Беразіно 9 жніўня, нікога не чапаю. Выходжу на цэнтральную плошчу прыкладна ў 8 вечара. Гляджу, 3 міліцыянты стаяць. Пайду, думаю, павітаюся і спытаю, як служба. Логічна. Не правда ли? А мяне чамусьці бац і затрымалі. Пазней у судзе высветлілася, што затрымлівалі мяне начальнік бярэзінскага РАУС Заяц Андрэй Михайлович і яго намеснік Шышкевіч Павел Віктарович. Гэтыя цудоўныя людзі сцвярджалі, што я удзельнічаў у несанкцыянаваным мерапрыемстве, размахваў сцягам, спачатку 2-3 хвіліны угаворваў іх перайсці на бок народа і выкрыкваў лозунгі, а потым яны 2 хвіліны угаворвалі мяне сысці і толькі потым затрымалі. За гэта ўсё суддзя Пенкрат дала мне 15 сотняў. А калі я выйшаў з изолятараў Жодзіна, мне даслалі відэа майго затрымання. Давайце паглядзім, як гэта было на самой справе. Куда идешь?
І што ж мы ўбачылі? Сцягам я не размахваў, мерапрыемства яшчэ ніякага не было. Ад майго з'яўлення на плошчы да затрымання прайшло 15 секунд. Хочацца нагадаць спадарам Зайцу і Шышкевічу, што ў тых, хто хлусіць у судзе, знікае эрэкцыя. Таму ў наступны раз, калі дойдзе да справы, вы будзеце сябе ўяўляць вось гэты твар. А зараз пяройдзем да навінаў. У нядзелю па ўсёй краіне прайшлі ўжо традыцыйныя маршы прыхільнікаў пераменаў. І зноў сотні тысяч людзей на вуліцах, і зноў дэманстранты спаборнічаюць адзін з адным у крэатыве, і зноў нейкія істоты ў масках затрымліваюць людзей. Але мы ж беларусы, таму да гэтага ўжо прызвычаіліся. Але да таго, што ўзброеныя людзі заганяюць мірных дэманстрантаў у ваду, яшчэ не. Дзякуй Богу, побач былі ратавальнікі, і яны не далі нікому патануць у халоднай вадзе, а адвезлі ўсіх на іншы бераг. І што вы думаеце далей было? Ім далі прэмію? Можа, медаль? Не, гэта ж Беларусь, дзедка. Іх усіх пасадзілі за краты. Яшчэ раз, ратавальнікаў пасадзілі за краты за тое, што яны ратавалі людзей. What the fuck is this? А далей што? Афіцыянтаў будзем арыштоўваць за тое, што яны прыносяць ежу. Цырульнікаў будзем арыштоўваць за тое, што яны стрыгуць людзей. А назіральнікаў будзем арыштоўваць за тое, што яны назіраюць за выбарамі. А не, пачакай, дырэктар. Назіральнікаў уже і так арыштоўваюць. Александр! Александр, давайте больш пекла! Тады мы хутчэй пераможам. Давайте трошки адыдзем ад навінаў нашай любімай радзімы і паглядзім, што там на загніваючым захадзе. Французскі пенсіянер падарваў дом, спрабуючы забіць муху. Get out of here. That's the most persistent fly I've ever seen. Спакойна, спакойна. З нашым мужчынам усё ў парадку. Ён толькі пашкодзіў руку. Было як? Жыў сабе наш француз і гора не ведаў, але ў яго ў доме завялася муха. А паколькі жыў ён у французскай вёсцы, а не ў нашай, мух ён лупіў не скручанай газетай «Савецкая Беларусія», а электрамухабойкай. Таму іскра і бац! Выбухнуў няспраўны газавы балон. У выніку даху ў дома больш няма, а ў пенсіянера апёк рукі. Тут я, напэўна, павінен зрабіць нейкую выснову, але я не ведаю, якую. Прагрэс гэта, канешне, добра, але з электрамухабойкай вось як атрымалась. Добра, што ўсе жывыя. Паехалі далей. Ну, нарэшце мы насабіралі дастатковую колькасць гадкіх каментаў для вашай любімай рубрыкі. Абяцалі – робім! Сергей Адамович піша: «Виноград, ты на куриным-то стримы не веди, по существу момента выступай». Кто напаленный? Я напаленный? Сергей Семенов пиша: «Продался». Так, директор, я не зразумел, чему я так замало продался? Владимир Турончик пиша: «Хоть ты и молодец, Виноград». Да, я молодец. Смотрю тебя постоянно. Но раз уж нет гадостей для рубрики, лови. У тебя мебель некрасивая, у кота батарейки сели, лапкой не машет, ну или не махает. И на 9-й минуте 10-й секунде какой-то раздолбай задел твои декорации. Кстати, мы соседи, я из Борисова. Владимир, кот просто адпачываў. Цяпер будзе працаваць до конца выпуску. Мэбля у мяне шыкоўная. А вось той, хто закрануў дэкарацыі, ужо пакараны. Никогда, никогда еще никто не грубил мне так, как ты. Ольга Остапчук пиша: «Нечем заняться, давай бредятину в массы. Платят, нужно отрабатывать». Вольга, ратуйте. Директор трымае ў закладніках мою сям'ю. Филипп Доре. Вы смотрите
Блогер-козлик. Ну, не ведаю, Фил. Ты про гэта, что ли? А по-моему, клёво. На гэтым усё. Пішыце вашыя гадкія каменты, калі вы, вядома, глядзіце мяне на Ютубе. Галоўная навіна мінулага тыдня. Прыгоды Марыі Калеснікавай на мяжы. У панядзелак заявілася інфармацыя, што яна знікла. Раніцай аўторка пачалі хадзіць чуткі ў соцсетках, што яна ўжо ва ўкраіне. У абед Лукашенко пачаў распавядаць, што яна хацела ўцячы да сваёй сястры, але яе затрымалі памежнікі. А вечарам таго ж дня яе паплечнікі распавялі, што ёй прыйшлося пайсці на крайнія меры, каб застацца ў Беларусі. Яна парвала пашпарт. А зараз Марыя ўжо ў СІЗА. І ў мяне тут толькі адно пытанне. Навошта было распавядаць гэтую байку пра тое, што яна хацела ўцячы да сястры? На двары 2020. Працаваць так, як у 90-е, ўжо не атрымаецца. Дырэктар, а як ты лічыш, хто цяпер у Беларусі самы крэпкі арэшак? Калеснікава? А Рыгоравіч тады хто? Млявы змей? Люблю скончваць гэта ж вінаград чымсьці добрым, таму вось вам пазітыўныя навіны. Еду я ў нядзелю дадому з Мінску, а жонка мне і кажа: «Паша, дзверы ў кавярню разбілі». Блін, думаю я, усё ж было так клёва. На шматтысячных мітынгах не было дагэтуль ніводнай разбітай вітрыны. Мы былі прыкладам для ўсяго свету. Да не, кажа жонка, гэта мянты разбілі. На наступны дзень у гэтай кавярні бескаштоўна замянілі дзверы, а на ўходзе ўтварылася чарга. Прям традыцыя нейкая. Беларусы, респект. А вось вам іншая гісторыя. Міліцыянты выклікалі машыну МНС, каб тыя знялі сцяг паміж шматпавярховікамі. Тыя прыехалі, расправілі сцяг і спусціліся на зямлю. МНС. Респект. А вось вам фота легендарнага двара на Чарвякова, дзе кожны дзень выходзяць людзі. З гэтага ўсяго мы можам зрабіць выснову, што Беларусь жыве і дабро ўсё адно пераможа. На гэтым усё. Будьце пільныя з электрамухабойкамі, ратавальнікам мая павага і памятайце, галоўнае не беларускі пашпарт, а Беларусь вось тут. Пека! Вяртаемся спадарства ў студыю Белсат. Святлана Ціхановская, абраны лідар Беларусі Лукашенка нелегітымны. Гэтак вырашыў Сейм Літвы. Камісія па міжнародных справах Палаты прадстаўнікоў заяўляе пра пагарду стандартамі добрасуседства, здаровага сэнсу і элементарнай парламенцкай этыкі. Гэта была цытата. Еўразвязжа вагаецца з рашучымі санкцыямі. Лукашенка ўвогуле не ў спісе. А вось прэм'ер Чэхіі увогуле наклаў вета на польскую спробу запрашэння Святланы Ціхановскай на саміт Цэнтральнай Еўропы. Такі крок для Прагі паспешлівы. У той жа час сёння ў свой дзень народзінаў віншаванне Святлана Ціхановская атрымала і ад чэшскага міністра замежных справаў. Пераносімся ў Прагу. З намі на сувязі Сергей Навумчык, дэпутат Вярхоўнага Савету 12-га склікання. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Сергей, чаго спужаўся чэшскі прэм'ер-міністр? Чаму ўсё ж такі вета з боку Прагі адбылося? Ведаеце, справа ў тым, што чэшскі прэм'ер-міністр Андрей Бабіч – гэта, як бы так мякка сказаць, своеасаблівая персона ў чэшскай палітыцы. Гэта мультимиллионер, нават мільярдэр, валютны мільярдэр, в эвро, калі лічыць, а не ў чэшскіх кронах. Гэта чалавек, які прыйшоў у палітыку з буйнога бізнесу, прычым заяўляў, што
яму, як нікому іншаму, вядомыя патрабаванні простага народа, што ўсе палітыкі і партыі гэта побаку, што ён будзе змагацца з карупцыяй. Ну, мне вот гэтыя, так сказать, лозунгі прыгадваюць аднаго беларускага палітыка, дэпутата ў 94 годзе, які пайшоў на выбары і таксама тады перамог. Супраць Бабіша былі масавыя дэманстрацыі, яго падазраюць, ну, скажем так, мягка, у канфлікце інтарэсаў, як бізнесоўца і палітыка. Збіраліся ў Празе дэманстрацыі да 250-300 тысяч чалавек. Пасля аксамітнай рэвалюцыі, гэта, напэўна, рэкорд быў. Таму прагназаваць дзеянні Бабіча даволі і даваць ім ацэнку даволі цяжка, тым больш, што некалькі тыдняў назад Бабіч, вот той самы Бабіч, прыняў прадстаўнікоў беларускай дыяспары. Тут у Празе сфотаграфаваўся з чырвона-белым сцягам і па нашых звестках нават патэлефанаваў Святлане Ціхановскай. Таксама з пэўных крыніц мне вядома, што, напрыклад, вот прыгадалі, што павіншаваў Святлану Ціхановскую з днём народзінаў міністр замежных спраў Чэхіі, дык паводле маёй інфармацыі нават міністр замежных спраў Чэхіі не знаў пра вот гэтую заяву, якую зрабіў чэшскі прэм'ер. Яшчэ, каб зразумець вось гэтую заблытанасць сітуацыі, я скажу, што прэзідэнт Чэхіі Земан, ну, ён, скажем так, вельмі добра сябруе з Владзімірам Пуцінам. Але калі мы гаворым пра такую пазіцыю, то, відаць, неправільна будзе казаць, што Прага наклала вета, альбо што гэта пазіцыя чэшскага нават урада, хоць гэта зрабіў прэм'ер, таму што у цэлым партыі, вядучыя партыі Чэхіі, яны падтрымліваюць беларускую дэмакратыю, падтрымліваюць тую ідэю, што выбары былі несапраўдныя, выбары былі сфальсіфікаваныя. Ну, напрыклад, лідарка партыі ТОП-9 Адамова, Маркета Адамова, адна з першых зрабіла такую заяву. Гэта партыя, якую доўгі час узначальваў Карл Шварценберг, вялікі сябар беларускай дэмакратыі. І ўжо вось гэтая заява Бабіша, яна ўжо атрымала, ну, пэўнае асуджэнне з боку і палітыкаў, і ў цэлым чэшскага грамадства. Спадару Сергей, але вось мінае месяц пасля першага забойства у Беларусі мірнага пратэстоўца Тарайкоўскага, таксама месяц пасля вось гэтых усіх сумна вядомых катаванняў на Акрэсціна. Ці рэакцыя еўразвязу увогуле не выглядае на досыць млявую? Абсолютно маеце рацыю. Рэакцыя развязу, за выключэннем вось 3 балтыйскіх краінаў Літвы, Латвіі, Эстоніі, якія ўжо ўвялі персанальныя санкцыі, конечно, она зусім не такая, якую б чакала беларускае грамадства і якая б сведчыла пра салідарнасць. Гэта з аднаго боку звязана з даволі складаным механізмам прыняцця рашэнняў у еўразвязе. Но мы ведаем, што вось днямі Кіпр заблакаваў, фактычна Кіпр заблакаваў прыняцце, так сказать, санкцый па прычынах зусім не звязаных з Беларусю. Яны не задаволеныя, што еўразвяз там не належным чынам дзейнічаў у дачыненні да Турэччыны, з якімі у Кіпра ёсць пэўная праблема, значыць, эканамічнага ў дадзены момант кшталту. А з другого боку, конечно, тут трэба сказаць, што рэй вядуць Нямецчына, рэй вядуць іншыя краіны, ну, Францыя, Італія, і пазіцыя Нямецчыны, гэта пазіцыя, я думаю, ну, калі сказаць каротка так, што ўсё ж такі гэтыя пытанні павінен так ці інакш вырашаць Путін, вырашаць, так сказать, павінна выражаць Расія, яны несуць адказнасць. Не буду казаць, што гэта памылковая палітыка, безумоўна, яна памылковая пазіцыя, але мы назіраем яе вельмі давно, назіраем яе, у прынцыпе, дзесяцігоддзямі, хаця яна паказала абсалютную сваю нерэнтабельнасць, калі вось сказаць такой мовай тэхнічнай. І, відаць, все ж таки справа скончыцца толькі увядзеннем нейкіх персанальных санкцыях, прычым на гэты момант нават невядома, ці будзе Александр Лукашенко у спісе гэтых, так сказать, тых, хто падвергнецца санкцыям. Але, ведаеце, тут ёсць адзін вельмі момант, які не звязаны вось санкцыямі, не звязаны з еўразвязам. Я маю на ўвазе момант звязаны з правамі чалавека і з, вы ўжылі слова катаванне, дык вось
катаванні ва ўсім свеце успрымаюцца як злачынства супраць чалавечнасці. Ну, і можам прыгадаць, што за Серебряніцу судзілі як злачынцаў ваенных і як за злачынства супраць чалавечнасці. Ужо створаная пэўная камісія адносна гэтага, актывізаваныя і праваабарончыя групы, еўрапейскія праваабарончыя групы, і таму я думаю, што вось па гэтай лініі кіраўніцтва Беларусі не адразу, не ў гэтым месяцы і, магчыма, не ў паўгода, але ў далейшым могуць чакаць вельмі і вельмі непрыемныя персанальна вось для іх наступствы. Так, варта нагадваць, што такія злачынствы не маюць тэрміну даўніны. Дзякую за гэты каментар. Сергей Навумчык, дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання з Прагі з намі на відэасувязі, а таксама спадарства ёсць заява першага намесніка дзяржсакратара Злучаных Штатаў Стывена Бігана. Рэжым не працуе ў інтарэсах беларускага народу. Цяпер, пасля таго, як народ відавочна адхіліў рэжым, кіраўніцтва Беларусі выкарыстоўвае гвалт для падтрымання сваёй улады. ЗША таксама спадзяецца, што Расія заклікае Лукашенку уступіць народу. 14 верасня Александр Лукашенко сустракаецца з Пуціным у Сочы. Чаго чакаць, ужо даведаемся неўзабаве. Жыць жа ў згодзе са сваім сумленнем – гэта тое, чаму вучаць з дзяцінства ў дома, ў школе і пазней. Але адныя ідуць гэтай дарогай, іншыя, як і часам самыя настаўнікі, якія вучылі, забываюцца пра свае урокі жыцця. Сапраўдны афіцэр, калі мае выбар паміж праўдай і пагонамі, то складае апошняе, але застаецца і без пагонаў афіцэрам. Сумлення да канца. Такі маёр вайсковай часткі ў Мачулішчах Александр Ісаченка. Ён падаў рапарт аб звальненні. Пасля заяваў кіраўніцтва Міністэрства абароны мы паразмаўлялі з лётчыкам, які супраць, каб войска выходзіла на мірных грамадзянаў. Наста Каханович. Вітаю. Сёння мы размаўляем з Александром Ісаченка, афіцэрам, які ў знак пратэста сышоў з войска. Александр, добрый дзень. Добрый день. Чаму вы звольніліся? Почему ушел? Ушел, потому что во многих вещах я не согласен с тем, что сегодня происходит в стране. И со стороны руководства вооруженных сил было сделано прямое заявление, что все несогласные должны написать заявление или рапорт по собственному желанию. Ну, получается, что в таких людях вооруженные силы сейчас не заинтересованы. А скажите, ці цяжка гэта было зрабіць, і мусіце вы нешта зараз выплаціць? Да, действительно, я должен оплатить, возместить единовременную выплату. Это стимулирующая выплата при заключении нового контракта. Она выплачивается сразу после заключения контракта, то есть и подлежит возмещению в случае, если контракт был прерван. Кроме того, я знаю, что если первый контракт у военнослужащего, то при его прерывании человек оплачивает стоимость обучения, возмещает стоимость, которая была потрачена на его обучение. А скажите, а як адрэагавалі калегі і кіраўніцтва? Я могу сказать, что довольно сдержанная реакция была у моих коллег. Кто-то выражал слова поддержки, но в основной массе скорее, наверное, не заметили этого факта. С точки, значит, что если говорить о руководстве, то я думаю, что тоже с пониманием, то есть проблем особых не было, хотя некоторые моменты были. Некоторые моменты были, когда я испытывал давление. Хотя в целом все довольно-таки прошло гладко. Ну вот скажите, вы летчик, вас же не кидали на улице, вы все одно сошли, отрымливается. Чему так? Да, действительно, авиация, она как таковая напрямую не принимает участие, не принимала участие в событиях, которые происходили в Беларуси. Но, тем не менее, само заявление министра обороны, оно как бы готовит военнослужащих к тому, что такая возможность должна учитываться. То есть военнослужащие должны быть готовы к любому развитию ситуации. И для меня, лично для меня,
неприемлемо решение силовым способом с участием вооруженных сил, решение внутренних проблем. Армия – это инструмент защиты и обороны страны и людей от внешних угроз все-таки. Ці ёсць калегі, якія паследавалі вашаму прыкладу, ці вядомы вам такія выпадкі? Ну, в моей части, да, но их небольшое количество, буквально несколько человек. Як увогуле адбываецца нейкая ідэалагічная праца з супрацоўнікамі, нешта вам кажуць, быть готовыми, так сказать? Ну, надо понимать, что сама служба, сами военнослужащие, они должны быть готовыми выполнить приказ. И если читать устав, то там прямо сказано, что приказ выполняется, и только потом, в случае несогласия, он может быть обжалован военнослужащим. То есть сама система военной службы, она построена на принципах единоначалия, и она должна быть управляема. То есть приказы должны выполняться. Які настроі пануюць цяпер у войску? Ну, я бы сказал, если есть такие люди, которые не согласны, они вынуждены, конечно, молчать, по крайней мере. Потому что у многих там служебное жилье, опять же, выплаты, которые необходимо возвращать. Ну, страшно оставить семью, детей без куска хлеба. Это все-таки огромная ответственность. Пойти на такой шаг, это сложно. Ну, але гэтыя людзі, яны будуць гатовыя страляць, вот калі будзе такі загад? Вы знаете, мне кажется, что нет. Все-таки армию никогда не готовили воевать с собственным народом. Я думаю, что нет. Дзякуй вялікі. Мы размаўлялі з Александром Ісаченко, афіцэрам, які звольніўся з войска ў знак пратэсту. Сёння спадарства ўся краіна таксама назірае за справай шахцёраў. Беларусь калій судзіцца са стачкамам. Але пачнем пра здарэнне, якое звязанае з сарванай маскай і пакараннем. Яны прыйшлі падтрымаць чальцоў страйкаму Беларусь-калію, аднак іх сустрэлі сілавікі ў балаклавах. Прынамсі, 6 асобаў, салідарных з шахцёрамі, затрымалі каля будынку Менскага абласнога суда. Некаторых жорстка, як дзяўчыну, якая сарвала маску сціхара ў цывільным, збівалі, і гэта можна, спадарства, бачыць вось на гэтых жахлівых кадрах. А з намі ўжо цяпер на сувязі Сергей Антусевіч, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Сергей, Менскі абласны суд цвердзіць, што забастоўка Беларусь-калію і хіба іншых прадпрыемстваў, бо гэта прэцэдэнс, незаконная. Што б вы адказалі? Ну, для мяне дзіўна наогул, што яны пайшлі ў суд, бо яны такім чынам пацвердзілі, што страйк гэты адбываўся наогул. Бо, на мой погляд, калі гаварылі, што ўсё спакойна ў нашай краіне і страйкаў няма, то было б лагічна гэтую справу нейкім чынам замяць і не гаварыць зусім пра тое, што нехта страйкаваў. Тым больш, што ўвесь час мы чулі ад афіцыйных крыніцаў, што страйка няма, усе вытворчасці загружаныя, ну і ўсё ў парадку. А калі сёння ў судзе мы пачулі, што сапраўды 18 жніўня 671 чалавек не выйшаў на працу, а невядома яшчэ колькі людзей выйшлі на працу, але не прыступілі к выкананню сваіх абавязкаў, ну, становіцца зразумелым маштаб гэтага страйку і як гэта ўсё адбывалася насамрэч. Калі прыглядаемся да гэтай справы, відавочная замова палітычная, скіраваная на што? На застрашванне іншых працоўных, каб, барані Божа, не выйшлі таксама на страйкі? Так, канешне, гэта перш за ўсё спроба застрашыць, зрабіць так, каб паставіць людзей, як яны былі раней у гэтым стойле кантрактнай сістэмы, пазбаўляць іх прэмій, гаварыць, што яны павінны выконваць усе свае абавязкі
і працаваць па законе, хаця з іншага боку мы бачым, якое беззаконне зараз робіцца фактычна ва ўсіх сферах, куды мы просто калі ступаеш за парог сваёй кватэры ці дома, і мы бачым гэтае беззаконне на вуліцах. Сёння пабачылі гэта перад судом абласным. Ну і гэта ўсё працягваецца, і працягваецца ўжо месяц. Спадару Сергей, страйк, як мы таксама пабачылі, калі пачаўся ён, гэта тое, на што сапраўды рэагуюць улады. Александр Лукашенко прыімчаўся тады да працоўных і пачуў і там таксама у хадзі, чаго ён абсалютна не чакаў, чаго не спадзяваўся. Чаму вось праз месяц пасля пачатку ўсіх гэтых пратэстаў, 34-й дзень сёння, гэтыя страйкі не такія актыўныя? Ну, я думаю, што яны не актыўныя толькі з-за таго, што яны перарастаюць в іншыя формы. То есть так званы італійскі страйк, калі працаўнікі працуюць па правілах бяспекі, выконваюць все рэгламенты і такім чынам запаволіваюць працу, і гэтыя страйкі, можа быць, нават больш у чымсьці небяспечныя для прадпрыемстваў, таму што звольніць чалавека фактычна вельмі цяжка за гэта, пакараць таксама вельмі цяжка, бо ён выконвае ўсе правілы. Але я калі пабачыў матэрыял на дзяржаўным тэлеканале АНТ, дзе яны гавораць менавіта пра такі італійскі страйк, і што ён таксама прыносіць урон гаспадарцы, прыносіць урон прадпрыемству, прыбытак зніжаецца. Значыцца, гэта працуе, і гэта працуе ў тым кірунку, якім патрэбна. Але пры гэтым Александр Лукашенко спрабуе, прынамсі, паводзіць сябе досыць упэўнена. Калі вы назіраеце за ягонымі выказваннямі, ці гэта упэўненасць перад камерамі на паказ? Насамрэч, усё не так аптымістычна для кіраўніка узурпатара? Тое, як ён выглядае, насамрэч, мы бачылі, калі ён прыехаў на МЗКТ, і калі ён нервова зышоў з трыбуны, калі яму таксама закрычалі «Зыходзь», і ён падышоў да рабочых, між іншым, я размаўляў з гэтымі рабочымі пасля, калі яны далучыліся да свабоднага прафсаюза металістаў. Я хочу сказаць, што гэтыя рабочыя, сапраўды вельмі мужна себе паводзілі, яны не збаяліся, хаця ён казаў, што ён адзін тут, а іх тут шмат, але за ім былі целаахоўнікі, за ім была ахова, і яны маглі рабіць ўсё, што заўгодна з гэтымі людзьмі. На шчасце, нічога пакуль надзвычайнага там не здарылася, але мы бачылі гэту рэакцыю, бачылі нервовую рэакцыю, бачылі ягоны твар разгублены. І вось тое насамрэч, як выглядае ён перад рабочымі, таму што гэта не чыноўнікі, гэта не супрацоўнікі пракуратуры ці акадэміі навук, як сёння. Спадару Сергей, маё апошняе пытанне, якія вашыя парады працаўнікам? Бо вельмі шмат ціску адбываецца. Міліцыя прыходзіць нейкія тлумачэнні таксама браць, калі хтосьці напісаў вось гэты ліст падтрымання, салідарнасці і гэтак далей. Што б вы коратка парадзілі беларускім працоўным у гэтай цяжкой сітуацыі? Трымацца адзін за аднаго, гуртавацца і ствараць і ўступаць незалежныя прафсаюзы. Толькі ў гэтым я бачу цяперашняе выратаванне для рабочых. Інакш немагчыма, толькі салідарнасць можа перамагчы. Дзякую вам за гэтую размову. Сергей Антусевіч, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў спадарства. І сапраўды гэта вельмі важны момант. Улада толькі тады разумее, калі мы усе разам, і толькі тады бачыць усіх нас, калі мы побач, таксама і з працоўнымі, якія патрабуюць усёй нашай салідарнасці, а мы таксама патрабуем іхнай салідарнасці, каб быць
незалежнымі беларусамі, каб сказаць сваё слова. Уладзе, дзякую, спадарства, за сёння. Для вас у студыі працаваў Сергей Падсасонны. Наперадзе аб'ектыў, а адразу пасля яго ад 21:30 таксама канцэрт салідарнасці, дзе польскія і беларускія музыкі заспяваюць для ўсіх нас, для нашай незалежнасці. Напрыканцы ж выдання права на забастоўку гарантаванае нам самым галоўным законам краіны — Канстытуцыяй. Аднак улады настойваюць, што забастоўкі незаконныя. А на чыім баку вы і чаму, адказваюць жыхары Менску. Добрага вечара з Белсатам. Я скорее вообще за итальянскую забастовку. Если получается так, что у нас законы вообще не работают практически, Конституция очень относительно сейчас, то, скорее всего, людям надо как-то думать более хитрые методы. С каких пор высказывать свое мнение незаконно? Если право записано, оно должно быть как-то реализовано. Если людям не дают его реализовать, то они берут и сами его реализуют, и все. Работал преподавателем в музыкальной школе государственной. И вот в связи с последними событиями, я больше вообще не представляю возможным, как работать с государственными структурами. При нашей власти, наверное, закон не писан. Поэтому трудно сказать. По закону, конечно, да. А на деле получается иначе. У нас не действует закона. У нас только закон, наверное, против всего народа в честь нашего ОМОНа и главного человека. Остальные законы просто зачеркнуты. Мы какие-то мурашки, которые ползают, а там птички, которые нас едят. Многие вопросы о законности или незаконности в нашей стране уже стали риторическими. Задавать их нет смысла, потому что закон не соблюдается, и мы это видим. Я не говорю, что повсеместно не соблюдается, но вот там, где это реально видно, то есть это вопиющее несоответствие норме закона, вряд ли мы своими согласием, несогласием можем что-то поменять. Мы працягваем сачыць за развіццём падзеяў у Беларусі. За бліжэйшыя 20 хвілінаў падсумуем галоўныя падзеі дня ў аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар.
Мы начинаем дипломатическую войну. Вы хотите этого? Канфлікт паміж народам і Лукашенкам робіцца міжнародным. Салігорскім шахцёрам забаранілі баставаць. Цяпер праз суд. Відавочна, што страйк будзе прызнаны незаконным, бо па заканадаўстве наогул у нас не прадугледжана палітычных патрабаванняў. Суды і затрыманні па ўсёй Беларусі. Это просто полный произвол. Но вы понимаете, что переживает мать, когда ее сына просто 3 суток нету. Памежны камітэт Беларусі парушыў канвенцыю аб дыпламатычнай недатыкальнасці. Беларусы просяць прытулку амбасадзе Швецыі. Літва і Польшча прапануюць дапамогу беларускаму народу. Як канфлікт паміж беларускім грамадствам і Александром Лукашенком перасякае беларускія межы, распавядзе Александр Папко. Амбасада Швеции у Менску, прадпрымальнік Уладзіслаў Кузнечык і ягоны бацька Віталь пераскочылі праз плот дыпламатычнага прадстаўніцтва ды папрасілі палітычнага прытулку. У нядзелю на маршы пратэсту ў Віцебску іх спрабавалі схапіць сілавікі. Люди пропадают, находятся с проломленными головами, людей повешенными. Поэтому мы решили, что если нас не пускают, что нам еще остается делать? Мы перелезли через забор и сидим тут, на территории шведского посольства. Вот такая вот ситуация. Сейчас полностью ОМОН оцепил шведское посольство и ждет, пока шведское посольство нас выдаст им. Надеюсь, этого не случится. Парушаючы Женевскую конвенцию, белорусские памежники оглядели автомобиль амбассадора Украины. Ваш посол, когда будет ехать сюда, он нас интерпретирует по-другому совсем. Мы начинаем дипломатическую войну. Вы хотите этого? Никак нет. Нет, пожалуйста. Конфликт паміж Александром Лукашенком и белорусским громадством робится региональную проблемою, лічыць палітолог Вероніка Лапутька. Калі еўрапейскі звяз і заходнія краіны не пачнуць рабіць больш рашучыя крокі, это можа прывесці да гуманітарнай катастрофы, калі тысячы беларусаў пачнуць прасіць прытулкі ў амбасадах, прасіць прытулкі ў еўразвязе, у штатах, выязджаць з краіны. Услед за Брусселем кропкавыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі намерены ўвесці Вашынгтон. Пра гэта паведаміў намеснік дзяржсакратара США Стывен Біган. Зрабіць сітуацыю ў Беларусі прадметам абмеркавання кіраўніцтва еўрапейскага звязу спрабуе Польшча і Літва. Прэм'ер Польшчы Матэвуш Маравецкі нават запрасіў Святлану Ціханаўскую на паседжанне вышэградскай групы. Гэта форум кіраўнікоў Цэнтральнай Еўропы, дзе яны абмяркоўваюць сваю знешнепалітычную пазіцыю. Дапусціць Святлану Ціханаўскую да дыскусіі прэм'ераў не пагадзіўся кіраўнік чэшскага ўраду Андрэй Бабіш. Затое Прага, Браціслава і Будапешт пагадзіліся на іншую ініцыятыву Варшавы. Яны будуць пераконваць Бруссель скасаваць візы для беларусаў і дапамагчы ў эканамічных рэформах, калі Лукашенка сыдзе. Чэхія, у адрозненне ад Літвы і Польшчы, не мае агульнай мяжы і агульнай гісторыі з Беларуссю. Такі адважны падыход Варшавы і Вільні да беларускіх справаў вельмі цёпла ўспрымаецца польскім і літоўскім грамадствам. Абмеркаваць эканамічную дапамогу Беларусі пасля канца эры Лукашэнкі заклікаў і прэзідэнт Літвы. Літоўскі сейм учора прызнаў Ціханаўскую выбраным лідарам, а Лукашэнку нелегітымным кіраўніком. Для Літвы, падобна як і для Польшчы, важна, каб побач быў сусед са стабільным палітычным жыццём, са стабільнай эканомікай. Для Літвы таксама трэба памятаць, што застаецца важная праблема АЭС у астраўцы і тое, што ўрад Александра Лукашэнкі разам з расейцамі вельмі лабіяваў гэту ініцыятыву і хацеў запускаць як мага лягчэй. Я думаю, што Літва таксама спадзяецца, што, магчыма, гэты праект удасца нейкім чынам спыніць. Расія тым часам спрабуе ўратаваць Лукашэнку, высылаючы піар-адмыслоўцаў і абяцаючы адтэрмінаваць выплату пазыкаў. Песков об этом заявил, что мы, как он сказал, мы готовы помочь Лукашенко с конституционной реформой, у нас большой опыт. Я думаю, что будут привлечены и какие-то российские юристы конституционные для того, чтобы действительно разработать конституционную реформу таким образом, чтобы она представляла, как и российская конституционная реформа, некоторую форму обмана граждан, по большому счету. Что о признании на Заходе Тихановской думают звычайные белорусы? Я поддерживаю. Я за то, что Тихановская президент. Я поддерживаю, в принципе, солидарен с другими странами, с Латвией, с Литвой, кто поддержал именно Светлану Тихановскую президентом. У нас президент – это Лукашенко. А кто такая Тихановская? Ну ты мне объясни, кто она такая? Это просто баба. Ну баба. Я поддерживаю, но как оно будет другое,
мировое сообщество. Поддерживать, не поддерживать. Пакуль Святлану Тихановскую знаёміць сусветную палітычную эліту, Менск і Москва праводзяць супольныя вайсковыя вучэнні. У панядзелак на прыём да Владимира Путина паляціць Александр Лукашенко. Александр Попко, Белсат. Забастоўка салігорскіх шахцёраў незаконная. Гэткае рашэнне ў дачыненні страйкоўцаў у Беларускалію вынес Менскі абласны суд. Пазоў падало кіраўніцтва прадпрыемства, якое як толькі не спрабавала прымусіць удзельнікаў стачкі выконваць працу ў рудніку. Чаму судовы вердыкт выклікаў крытыку незалежнага прафсаюзу? Алена Дубовік. Судовае паседжанне доўжылася 8 гадзінаў. Пра тое, што забастоўку прызнаюць незаконнай, эксперты казалі за некалькі гадзінаў да прысуду. Гэта першы прэцэдэнт, дзе наймальнік пайшоў в суд даказваць, што страйк быў незаконны і з усімі наступствамі для тых людзей, хто страйкаваў. Відавочна, што страйк будзе прызнаны незаконным, бо па заканадаўстве наогул у нас не прадугледжана палітычных патрабаванняў. Паводле эксперта, выканаць працэдуру забастоўкі паводле заканадаўства ў Беларусі немагчыма. Сёння на судзе інтарэсы пазоўніка прадстаўлялі 6 працаўнікоў прадпрыемства, а адказчыкам быў стачачны камітэт у асобе Сергея Шыца, які з 20 жніўня не ёсць у стачкамі і ў страйку не бярэ ўдзелу. Меня избирали в стачечный комитет, это были люди. Я видел, кого я представляю конкретно. Это была масса, это было много людей. Вот. Вторник, среда, то есть люди почему-то развернулись и ушли. И, то есть, в четвергу я увидел, что я уже никого не представляю. Дзейнасць старшыня страйкавага камітэту, які і павінен быў рэпрэзентаваць яго інтарэсы, Анатоль Бокун, цяпер адбывае арышт за арганізацыю несанкцыянаваных мерапрыемстваў. Але, кажуць юрысты, страйкавы камітэт паводле закону не можа быць адказчыкам. На мой погляд, адказчыкамі па дадзенай справе павінны былі выступаць грамадзяне, ці група гэтых грамадзян, але не стачкам, паколькі не прадугледжана заканадаўствам дадзеная арганізацыя як магчыма прадстаўляць свае працэсуальныя правы у судзе. 17 і 18 жніўня на Беларускаліі прайшлі забастоўкі, у выніку якіх была спыненая праца 3 руднікаў. У тыя дні пад заяваю пра пачатак страйку падпісалася не менш за 6 тысячаў чалавек з 17,5 тысяч работнікаў. Яны вылучалі некалькі патрабаванняў, у тым ліку і працоўныя. Але прадстаўнікі Беларускалію на судзе заявілі, што аб працоўных патрабаваннях яны не ведалі, а страйк называлі зборышчам. Эксперты з судовым рашэннем не згодныя. Есть Конституция, 41 статья, где более широкое понятие есть право на забастовку. Есть конвенция 87-я на свободу объединения и свободное проведение мероприятий. Есть заключение экспертов МОД, где говорится, что работники могут проводить забастовки. Сябры страйкаму на прысуд адрэагавалі спакойна і сказалі, што яны гатовыя да рэпрэсіяў, якія могуць пачацца ў дачыненні да іх пасля судовага рашэння. Алена Дубовік, Белсат. Нас сотні тысячаў, і кожны з нас лідар, які можа ўплываць на будучыню Беларусі. Словы Святланы Тихановскай, якая абвесціла старт кампаніі «Я-мы» каардынацыйная рада. Салідарнасць сёння патрэбная таксама затрыманым журналістам Белсату, рэдакцыі парталу Гродна Лайф, праекту імёны, а таксама студэнтам, якія ў любы момант могуць апынуцца за кратамі. Працягне тэму Юлія Цяльпук. Маці Алена і сын Уладзіслаў Джумайлы змагаліся за скасаванне 18 сотняў, якія Уладзіслаў яшчэ не адбыў. Это просто полный произвол. Но вы понимаете, что переживает мать, когда ее сына просто 3 суток нету и нигде не говорят, где он. Гэтае відэа Алене паказалі працаўнікі сталічнай крамы «Суседзі», куды Уладзіслаў хадзіў па харчы 11 верасня. Усё скончылася пераломамі рэбраў, гематомамі і 4 сотнямі здзекаў за кратамі на Акрэсціна. Мало места было, еды не давали никакой, только потом на утро, когда уже ночь все сидели, нам принесли 6 буханок хлеба, и это был весь наш рацион на день. 78 чалавек з пабоямі на 6,5 квадратных метраў, без страхі над галавою. Суды сёння ідуць у шматлікіх гарадах. Студэнта Віцебскай ветакадэміі аштрафавалі на 135 рублёў. За пікет с плакатом «Нам не нужен поводок». Составил протокол сотрудник милиции, где было написано, что моя акция была направлена на прошедшие выборы.
Я с протоколом не согласился. Суд Першамайскага району Віцебску аштрафаваў студэнтаў мясцовага тэхналагічнага універсітэту Юлію Навумову і Тимофея Журкевича, якія 1 верасня збіралі подпісы за сход жыхароў з дэпутатамі. Я не согласен с решением суда, потому что я в то время, когда собирал подписи, я не принимал участие в пикетировании, я вел сбор подписей, это законом разрешается, это не запрещено. 54 рублі штрафу далі таксама прадпрымальніку Сергею Януковичу. Мужчына кажа, што не прабачаюць нікога. Сотні даюць тым, каго заўважылі на протестах, выпадковым штрафы і папярэджанні. Я ни в коем случае не считаю, что сейчас быть позорно осужденным по 23-34 несанкционированное участие в массовых мероприятиях. Этой статьей сейчас правильнее гордиться, а не стыдиться. Супер. Супер, за кадрам сказаў Зміцер Казакевич, які супрацоўнічае з Белсатам і якога затрымалі пасля запісу гэтага відэаматэрыялу. Пасля пастарунку накіравалі ў Віцебскі ізалятар часовага ўтрымання. Падобны эпізод сёння адбыўся і ў Гомлі, дзе журналістку Ларысу Шчыракову затрымалі праз гадзіну пасля запісу каментара на тэму затрымання ейнага калегі Андрэя Толчына. Конечно же, ягонае затрыманне гэта з аднаго боку помста за прафесійную дзейнасць, а з другого боку гэта спроба заткнуць рот журналісту. Умовы працы журналістка назвала стрэсавымі. Хвалююся, каб было каго майго дзіцёнка дагледзець непаўнагадовага. І увесь час я, напрыклад, асабіста трымаю такую турэмную катомку з сабою на выпадак, калі я буду раптоўна затрымана. Ларыса і Андрэй даўно знаёмыя са спецыфікаю працы ў складаных умовах. Скажите, пожалуйста, образование. А вось Дмітрый Семченко, які звольніўся з прэзідэнцкага пулу журналістаў і выказаўся супраць знішчэння беларусаў сілавікамі, турэмнай катомкі не меў. 10 верасня міліцыянты далі яму 5 хвілін на зборы, а сёння ён атрымаў свае першыя 15 сотняў арышту. Шырока падтрыманая беларусамі на выбарах Святлана Ціханаўская падчас міжнародных спатканняў дамагаецца вызвалення палітвязняў, у ліку якіх сябры координацыйнай рады і чальцы ейнага штабу. Власть всеми способами насильственными пытается, скажем так, обезглавить лидеров мнений. От того, сколько они людей выбросят из страны или сколько людей они пересажают, ничего не изменится, потому что сейчас в нашей стране каждый человек лидер. Святлана Ціханаўская дала старт кампаніі «Я, мы, координацыйная рада». Суб'екты бізнесу сёння могуць ствараць чарговую «Я, мы, панда-док». IT-кампанію, стваральнік якой прапаноўваў сілавікам застацца на добрым баку, абвінавацілі ў махлярстве. В офисе моей компании произошел обыск. Пакуль без падрабязнасцяў. Юлія Цяльпук, Белсат. Спыненне, пераследу касцёла ў Беларусі і вяртанне ў нашу краіну арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. З гэткім намерам каталікі Менску ўзялі ўдзел у агульным набажэнстве крыжовага шляху. На службе ў сталічным касцёле Найсвяцейшай Троіцы пабывала Галіна Абакунчык. Шукаць цябе, нягледзячы на магчымы пераслед і абвінавачванні з боку грамадства. Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз я знаходжуся у дворі касцёла Святой Троицы альбо Святого Рока на вулиці Золотого у Менску, де у гэтыя хвіліны адбываецца малітоўная акцыя, на мове касцёла называецца «Крыжовы шлях». Крыжовы шлях увогуле ў касцёлах Беларусі і свету праходзіць один раз на год. За некалькі дзён да Вялікадня і праводзіцца вернікамі на ўспамін і на ўшанаванне пакутаў Хрыста. Калі збіваны рымскімі жаўнерамі, ён нес на Галгофу на сваіх плячах крыж. Менавіта правядзенне яго зараз тут у Менску гэта надзвычайная падзея. І яна як бы праводзіць аналогію з тымі пакутамі Хрыста і з тымі цярпеннямі і пераследамі, які сёлета цяпер зведвае каталіцкі касцёл у Беларусі, арцыпастар Тадеуш Кандрусевіч, якога, як вядома, не пускаюць у Беларусь. Таксама перад гэтым людзі сабраліся ў касцёле Святога Рока, дзе адбывалася імша на пачатак гэтай працэсіі, і яе праводзіў біскуп Юрый Касабуцкі. Ён, які тыдзень таму ў чырвоным касцёле казаў не толькі, маліўся не толькі за развязанне праблемы з касцёлам, з праблемай непускання ў Беларусь арцыпастара Тадеуша Кандрусевіча, але маліўся за ўвесь народ Беларусі, за ўсіх тых, хто церпіць, хто ў турмах, хто скатаваны, за ўсіх журналістаў. Ну, калі казаць агулам, які змест гэтых казанняў, то зло добром перамагае. Так, як гэта рабіў Езус Христус, так, як зараз гэта робіць народ Беларусі.
У Злучаных Штатах узгадваюць ахвяраў тэрактаў 11 верасня 2001 года. Памятныя акцыі пачаліся з разгортвання дзяржаўных сцягоў, а галоўная цырымонія прайшла перад манументам, прысвечаным нападу на сусветны гандлёвы цэнтр у Нью-Йорку. Richard Avery Arano, Maya Joy Aronson. Традыцыйна падчас цырымоніі прачыталі імёны ўсіх ахвяраў трагедыі, але праз пандэмію каранавіруса сёлета няма цэнтральнай сцэны, вакол якой звычайна збіраліся тысячы людзей. У парку блізка да помніку пусцілі толькі сваякоў загінулых. Увечары на месцы тэрактаў у Нью-Йорку ў неба скіруюць 2 слупы святла у памяць пра людзей, якія загінулі ў той трагічны дзень. Напады 11 верасня 2001 года здзейснілі 19 тэрарыстаў Аль-Каіды. На 2 вежы сусветнага гандлёвага цэнтру і на будынак Пентагону тэрарысты скіравалі захопленыя авіялайнеры. У выніку трагедыі загінулі амаль 3000 чалавек. Гэта быў самы жахлівы тэракт у гісторыі чалавецтва. «Граем для Беларусі» канцэрт з такой назвай распачаўся ў сталіцы Польшчы, Варшаве. На знак салідарнасці з беларускім народам на адной сцэне выступаюць польскія і беларускія артысты. За падзеяй сочыць наш журналіст Вітаўт Сіўчык. Вітаўт, прывітанне. Прывітанне, Юлія. Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Цяпер у сядзібе польскага тэлебачання трывае канцэрт польска-беларускай салідарнасці «Граем для Беларусі», суарганізаваны ўласна польскім тэлебачаннем, Цэнтрам нацыянальным культуры Польшчы, а таксама нашым тэлеканалам, тэлеканалам «Белсат». Выступаюць вядомыя польскія спевакі, якія выконваюць творы Яцка Качмарскага, Марка Грэхуты, а таксама іншыя вядомыя творы, якія выконваліся падчас салідарнасці. Менавіта руху, які вызваліў Польшчу, руху, які прывёў да зменаў ва ўсёй усходняй Еўропы. А з беларускага боку выступаюць таксама зоркі, якіх бадай ведаюць усе беларусы. Гэта Лявон Вольскі, Зміцер Вацюшкевіч, таксама Вераніка Круглова, гурт «Крыві». Мае быць таксама з'явіцца гурт «Шума» і Віктор Шалкевіч. Вось такі небывалы польска-беларускі канцэрт салідарнасці, які транслюецца па польскіх тэлеканалах ва ўсёй Польшчы. І гэта такі абсалютна беспрэцэдэнтны, незвычайны жэст. Таксама, як на вуліцах беларускіх гарадоў, ужо больш як месяц спяваюць паўсюдна разбуры, турмы, муры. І гэтая песня, між іншым, прыйшла менавіта з Польшчы, ад муроў Яцка Качмарскага, якія таксама яшчэ сёння загучаць. Спадарства таксама трансляцыю гэтага канцэрта можна будзе пабачыць на нашым тэлеканале, як скончыцца аб'ектыў. А палове на 10-ю, калі ласка, заставайцеся з Белсатам, мы пакажам гэты абсалютна неверагодны канцэрт. А ўжо заўтра у Польшчы, а таксама ў іншых краінах Еўропы падсвецяць у нацыянальныя колеры Беларусі, у бел-чырвона-белыя колеры, знакавыя будынкі. І менавіта, напрыклад, зараз сядзіба польскага тэлебачання ўжо падсвечаная бел-чырвона-белым сцягам. Студыя. Дзякуй вялікі. Гэта быў Вітаўт Сіўчык, наш карэспандэнт, які сачыў за канцэртам салідарнасці ў польскай сталіцы. За 20 гадоў насельніцтва Беларусі скарацілася на 630 000 чалавек. Гэта больш за цэлы Гомель. А вось адсотак тых, хто пазначыў беларускую мову родную, павялічыўся. Белстат апублікаваў вынікі перапісу насельніцтва, праведзенага летась. Паводле перапісу насельніцтва ў Беларусі жывуць амаль 9,5 мільёнаў чалавек. Найбольшае змяншэнне колькасці насельніцтва адбылося на Віцебшчыне на 241 000 чалавек, найменшае на Меншчыне на 87 000. Менск жа павялічыўся на 338 000 асобаў. Амаль 85% жыхароў Беларусі беларусы паводле нацыянальнасці. Гэты паказнік вырас амаль на 4% у параўнанні з 1999 годам. Беларускую мову ў якасці роднай пазначыла больш як палова жыхароў Беларусі. Дома ж па-беларуску размаўляе чвэрць апытаных. Гэты паказнік знізіўся за 20 гадоў амаль на 20%. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Да сустрэчы заўтра.
Белсад, польскае тэлебачанне «Культура» ды польскі нацыянальны цэнтр культуры запрашаюць. У пятніцу а палове на 10-ю вечара беларускія і польскія артысты выступяць разам на знак салідарнасці з Беларуссю.